Насамрэч псы, і от дадуць ему загад, і он будзе біць чалавека. Тут трэба быць, ну, як бы асцярожным, дзейнічаць разумна. Вось, але не магу не выказаць добрае слова і падзяку журналістам, якія сёння вось паказваюць беларусам і ўсяму свету вось гэтую праўду. Таму што гэта карцінка, она каштуе там тысячы, мільёна слоў. І таксама дзякуй вялікі ўсім героям, нашым суайчыннікам, якія выйшлі ў гэты момант на вуліцы, паказалі, што не баяцца ўсіх гэтых узброеных да зубоў дубаломаў, як вы гаворыце. Між тым, калі яшчэ паказваем мы ўсяму свету, апошнімі днямі гаварылася пра магчымае вяртанне санкцый супраць Лукашэнкі. Ці гэта толькі адключэнне SWIFT, ці гаворка пра нейкія больш сур'ёзныя можа таксама ісці? Не, ну тут вот если было отключение SWIFT, это как раз и были бы самые серьезные санкции. Вот треба бить на гэта. Бить на гэта. Тым часам вяртаемся з спадарства у Менска. Катерина Андреева уключается у эфир. Як и не бояться. Позор вам! Страшно. Вітаємо вас знову, шановні глядачі Белсату. Ми бачимо, що міліцейський кордон уже сиходить адсюль. Сиходить міліцейський кордон. Сказали, мабуть, дали загад розістися. Дали загад розістися усім. Скажіть, хлопці, ці дали загад розістися? А чого ви заходите? Скажіть, коли ласка. А ви куди? Ви все, да? Вже більше не буде нічого? Дали загад розістися, правильно? Майдан победил, мы выиграли. Сапраўды вельмі цяжка сказаць. Тихо, у меня оператор. У меня там оператор. Олезь сюда. Вось паглядзіце, што і пабеглі кудысьці ў іншы бок. Стой! Так хорошо, если пойдут люди на площадь Бангалор, они что, там тоже будут гонять или что? На Бангалор, то что они разрешили. А потім откинули